Добры дзень, паважаныя сябры. Дайце мне, калі ласка, братачку, як чуваць. Я зараз знаходжуся ва Ўроцлаве. Будзе зараз шэсце на рынок, там будзе мітынг. Ну, я буду прысутнічаць на гэтых падзеях. Нешта я не бачу на канале сваім відэа. Юта, здароў, здароў. Не магу знайсці спасылку, ой, відэа не магу знайсці, яно ідзе, а я не магу яго знайсці на канале чамусьці, непонятно. Са святам, са святам. 10 человек, всех с праздником. День воли, но не для белорусов, ибо у белорусов воли нема. Ну, не сказал бы, что гэта тычыцца ўсіх. Блин, сябры, вось мне чамусьці стрёмно, я не вижу, где идет стрим. Бачу, што вы ёсць, гэта добра, але не бачу. А напишите, як чутно, я с микрофоны поставил, павінна быць чётко. Ага, что-то идет, да, бачу. Бачу, бачу, идет. Сейчас, сябры, здесь просто пакуль что сбор. Сейчас я вам покажу общую картиночку. Я тут падыходзіў да людзей, пытаўся, наколькі тут бяспечна, небяспечна. Я ж тут как бы самотны волк, не ведаю. У першы раз прыйшоў да іх. Дзякуй за лайки, за падабайкі. Отлично, видите? Невядомыя людзі. Зараз покажу вам агульны план. Я так зразумеў, што тыя, хто ў масках, тыя. Блин, не понял, что он переключается. Тыя, хто у масках, тыя людзі, ну, хаваюцца, но они ў масках. Ну, астатнія як бы так. Картинка сегодня у меня, может, будзе крышачку горшая, потому что я зараз дождь ідзе, і я поставил, ну, послабей технику, поставил такі танны поставил телефон, ну, все равно цікава. Стрымлю я праз аплікацыю Prism. Добрый день, добрый день. Так, пакуль што все збіраюцца. Сябры, не ведаю, як будзе, пагода вельмі дрэнная. Вельмі дрэнная, падае дождь. Ось паліцыя тут ёсць, прысутнічае. Ну, паглядзім, што будзе. Ось. Я так асабіста не хочу здымаць, но я папярэдзіл усіх, ну, в смысле, не здымаць, я не хочу лезть там, ну, понимаете, да, тут трэба паабыкнуць, па-першае, а па-другое, паглядзім зараз, як тут хто. Бо ахота ж з кімсьці і паразмаўляць там. Оповещение пришло, добра. Да, шчыра кажучы, я так асабліва і не ведаю, што святкаваць тут, таму што грустновато. І пагода дрэнная, і настрою так няма. А так, конечно, прыемна, што праздник, свята ёсць. Калі воля будзе, невядома. Гэта Вроцлаў, сябры. Вот адсюль мы пойдзем. Тут ідзе нейкі рамонт, увогуле тут так, ну, вельмі прыгожы горад. Вельмі багата помнікаў архітэктурных і ён, дарэчы, вялікі і вельмі прыгожы. Тут прыемна хадзіць па яму, вока радуецца ўвесь час. Паўсюль эстэтыка сплошная. Тотал. Ну, я думаю, чалавек колькі? Ну, не шмат. Чалавек, можа, 30, можа, больш 40. Сёння я паспрабаваў, карацей, полдня убил. Бачыце, зрабіў на сайце каком-то Buy Coffee, короче, зрабіў аплікацыю, зарэгістрыраваўся. Вось яна там в уголку. Ну, паглядзім, как яна будзе працаваць. Там 5, короче, типа там это такі сайт для творцаў. Вось, я ж там выложил сёння фільм на польскай мове, написал, ну, наконт гэтай сваёй машины написал в ужонд, в консумат, в оборону правоў потребителей. Вось, ну и выложил по-польскі. Не ведаю, як там яна разыдзецца чы не. У меня там ёсць такі канальчык, я яго раней вёл. Ну, ён маленькі, рэпортер людовы на польском языке. Где-то год нічога там не рабіў, вось сёння выклаў. Вось, ну, думаю, пойду-ка пагляжу, что там ось, я просто ў іх бачыў вось эти кофейные дела. Вось. Паглядзім, як яна будзе працаваць. Гэта QR-код это. Ва Вроцлаве вельмі шмат жыве беларусаў. Я ведаю гэта дакладна. Ну і ну, уже, может, чалавек 50-60 уже падышло. Зараз, сябры, я немножко раскумаруся. Будзем падыходзіць к людзям, і хто, можа, там захоча, будзем размаўляць там з імі. Пра тое, пра сёе. 25 чалавек нас глядзіць. Ставце, калі ласка, падабайкі. Вот Ляпис Трубецкой. Смотреть, как чертово племя рвет планету на части. Армагеддон пророчат. А я не знаю, кто там, я не знаю, кто там офисные. А, наверное, те, кто, да, мне без проблем. Наверное, те, кто с гэтымі, типа, организаторы. Да, без проблем, если дадут, то мне все равно. Так, Цыгановича выпустили ці не? Нет, у апошняй партыі не выпустили, а так-то я не ведаю. Ну, может, уже зноў кагосьці выпустили сёння там, или то я гэтага не ведаю. Сейчас я вам покажу. Я обещала, я. Ось. Віталь, дзякуй, дзякуй за донат. Слухай, я просто, знаешь, что если б ты спрабаваў перайсці по той спасылцы, она працуе ці не? Там 5 злотых, 10 злотых і 15. Ну, самый маленький 5, самый, ну, такі, ну, нормально, как бы. Хоть бы посмотреть, як оно працуе ці не. Тому что, ну, такие маленькие донаты, я думал, может, там для полякаў зрабіў контент, может, там яны будуць так, ну что там, 5 злотых, гэта ўвогуле там как бы не грошы. Там реально там кава каштуе по 20 в этом, по 20 злотых, по 17. Дзякуй за донат, Віталь. Ось полицейские тут, ось вышел. Погода такая себе. Так, зараз пойду похожу. Я взял с собой такую трыногу, карацей. Яна мне засталася. Василиса, ну ёкарный бабай. Ну, попробуйте мне лучше на гэтую. Не, дзякую вам за это. Глядзіце, карацей. Вось. Ну, людей так как бы, ну, нармалёва. Людей нармалёва. И вас уже нармалёва. Вось. А что я хотел сказать? Я взял, карацей, сегодня гэтую трыногу. Я, карацей, калі працаваў на Белсаце, мне далі гэтую трыногу. И она такая, как бы, вообще, гэта такое было прафесійнае абсталяванне, яна вельмі, вельмі файная, вельмі чоткая. Толькі што зараз яны ўжо такія типа цифровые, там уже такие полегче, а это такая цяжкая, важкая, ну, как аналог, но она вельмі классная, она трымае. І вось я стаю, яна стаіць у мяне на доле, вось, і так как бы чётко, ну, з ёй вельмі зручна, только что она тяжелая, як халера. Вось. Што, сябры, даведаўся я эти дрэнныя гісторыі. Вось Алексей Фёдоров, ой, прабачце, Алексей, Анатоль Фёдоров, памятаеце, 23 студзеня у мяне на эфіры яго схапіў інсульт, ён до сих пор у больніцы, карацей, палова цела у яго не адняла поэта, і там, дзе ён жыў з хлопцам, той хлопец з'ехаў, і яго таксама адтуль в это, ну, карацей, ён тоже там не жыве, хадзіць ён не можа. О, нешта пошло. Калі ласка, не рабіце здымкі з вамі, Ну вось, папярэджваюць пра гэта, пра бяспеку. Ну, в прынцыпе, так вось, Анатолий, короче, і не трэба, кажа, не надо ему, кажа, никаких этих сборов, нічога. Просто шкада яго ў тым сэнсе, что, прыкіньце, ему некуда ісці, да. Я просто кажу, ну, для того, каб, ну, то, что чаму мне там сумна, да, что типа, что, ну, я уже как бы там адчуваю, да, что там жыццё яно канечне, вось, і паміраць там или попасть в такую передрягу и паміраць в польскай больнице. Вось, ім займаецца «Дар лёсу», арганізацыя. Сказалі, што яны нібыта по закону яго, значыць, там будут утрымліваць у гэтай больніцы, будзе за ім уход. Но вы ж самі ведаеце, да, у чужой краіне. Ось, карацей, кажуць, чтоб не было, ну, не было, не здымаць людзей. Я вось скажу, шчыра скажу, что, ну, блин, может, конечно, я не прав, да. Ну, приехали у іншую краіну, і тут хавацца яшчэ, ну, такое сабе непонятное. Тут же Зараз станем колонами, пакуль вы становіцеся, я можна здымаць. вам нагадаю трошачкі гісторыі. У далёкім 1918 годзе, больш за 100 гадоў таму, была абвешчана Беларуская Народная Рэспубліка. Гэта адбылося ў складаных умовах. З аднаго боку была вайна, Першая мировая, з другога боку Вось, ну, такая вось погода. Ну, прикольно, бачыце, і чутно нормально. Там мы зараз знаходзімся ва Уроцлаве. Тут я просто не разумею, яшчэ тут же будзе нейкае там типа празднование, нейкія групы будут выступать, типа, блядь, ну, непонятно мне з той нагоды, что так а что тут, ну, как бы, ну, реально, что тут праздновать? Что праздновать? То, что, блядь, с нами неизвестно, что будет, я имею в виду там не молодых людей, а таких, как я, да, дядыков, блин, скуфов, да, где-нибудь хватит Кондратий там на этом велосипеде, да, или там еще, и что, и все, и что, и где наша воля? Нету воли, нету. Поэтому святкаваць тут такое что-то. Так, конечно, день хороший. У меня вот сегодня была приподнятая настрой с утреца. Вось. Я, кстати, написал сегодня скаргу у Союз европейских журналистов и у польскую по журналистской этике. Вось, на гэтых напіўных аналітыкаў за тое, што яны, будучы на службе у эфіры, абзывалі сваіх подписчиков. Свинотрахами, говноедами, ну, вось. Так что, ну, написал, тому что, ну, нельга такое спускать, и, ну, все-таки журналисты. Вы адукаваныя, выхаваныя, Непонятно. вы моцныя, вы упартыя і вы вольныя людзі. І таму я хачу, каб сёння, калі мы будзем ісці, мы не крычалі, не рабілі чорны піар злым людзям, а казалі пра сябе, пра нашы лепшыя якасці, якія і ствараюць моц нашай краіны. Таму што Беларусь — гэта мы. І зараз папрашу вас паўтарыць. Беларусь — гэта мы. Беларусь — гэта мы. Беларусь. Вось так вельмі зручна ідзе ў мяне латва рука з гэтым з тэлефонам на штатыве. Бачыце, как файна. Ну, то бок, блин, я добра упакаваны, добра упакаваны. Микрофоны крутые у меня. Все, могу поехать уже в любую кропку на машине, где здымать. Это. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Так, сябры, я пойду, подойду, стану. Что-то дождь так пошел посильнее. Прашу ісці так, каб не заходзіць, не выходзіць на праезжую частку. І, На их ставить не буду, они тут близко, как бы люди. Папрасіла б стаць людзей вось з надпісам «Жыве Ну, Беларусь». мне зато спадабалася, А таксама памятаеце, я як для вас падрыхтавала, калі хто на захоча, калі ласка, 8 падтрымайце жніўня, мяне. калі была канферэнцыя «Новая Беларусь», калі там Тихановский шел. Дзе плакаты? Все, Белсат прыбегае, усіх здымае, ну, в упор лупит, как хоча, ну. Ну, понимаете, про что я? Я-то, конечно, я там не хожу, как бы. Я памятаю, як я прыехаў на першы Дзень Волі, прыйшоў 2 гады таму, і там Для тых, хто не здымаў разумее, хто такія беларусы, всех. хто гатовы несці? Ну и потом мне предъявили там один брещанин, что из-за меня у него там квартиру забрали там. Так я вообще ни сном, ни духом. Ну, в принципе, да. Ну а что, люди пришли ну, беларус? на мерапрыемства. Я падыходзіў, здымаў, Партыя, прашу. ну, трансляцию вел. Меня никто не папярэджваў там ни про что. Я, блядь, только что я вообще как бы не разумею я такого. Ну так, калі ты боишься чагосьці, чаго ты прыходзіш на гэта? Чаго ты так размаўляеш со мной? Я Ну, так моцны нет. беларус. Хто гатовы ўзяць? Чыя гэта опцыя? Раздаюць там плакаты. З іншага боку, гэта напісана па-польску. Я моцная беларуска. Хто гатовы пра гэта сказаць? Нейкія. Ці ёсць у нас жадаючыя дзяўчыны? О, дзякую. Так, сябры, а вы что-нибудь мне пишете ці не? Что-то вы так замолчали, я думаю, может, блин, І вы. самае, як кажуць, апошнія даследаванні Польскага банку народовага, беларусы, якія ў Польшы, яны вельмі адукаваныя. Частка з вышэйшай адукацыяй большая, чым у іншых груп замежнікаў. І так, я адукаваная Кстати, беларуска. Ну, хто з вас такі? Так, да, Тихановская в Киев не поехала, и они зараз гэта выставляют простое, что гэта война с Ираном. О, Гена, здорово! Ну что, здорово. Польскага банку. Ідзе трансляцыя. Імігрантаў, беларусаў. Не, так я проста папярэджваю людзей, што трансляцыя ідзе. Так я-то не боюсь, что вы- Не, ну ты-то да. Ты-то я ведаю. Гатовы сказаць так? Пошли паразмаўляем. Ну, я тебя паздымаю. Вы можете тут стать? Ну, давай. Не, вот тут стань. А, не, подожди. Сябры, зараз вас познакомлю Я с Геной, вольная беларуска. шахматистом. І Становись гатова сюда, на тебе хтось микрофон. так А что именно сказаць. Ну, потому что ты в шахматы, короче. Ну, шахматы так себе. Тады я гэта Сябры, хачу сабе. Это Гена Смирнов. Гена Смирнов. Я здымаў пра яго інтэрв'ю. Вельмі цікавы чалавек. Ну, прывітанне ўсім. З Днём Волі. Ну як ты вообще? Ну, я нармальна, дэтызію атрымаў. Дэтызію? Так. Сейчас в Варшаве. Вот приехали с Варшавы. Сын таксама ў Варшаве? Нет, сын здесь. Беларуска. Хто так Сын можа остался пра тут. сябе сказаць? А я уже прилично в Варшаве, уже несколько месяцев. Ну я ведаю, што ты там. Карацей, чэмпіён Шкло. Ты ж на Шклове сядзеў? Так. На Шклове. Чэмпіён па шахматам Шклова. А я чэмпіён тройкі па шахматам. А этот вот человек, это с моего города, с Ляхович, сидит на Шклове 7 годов и 3 месяца человек. Недавно? Ну, где-то года два уже он сидит. Блин, такі ён Он сейчас на Шклове. Барыс Віткоў. Так ён такі стал уже у годах. Он уже пенсионер, он ему уже за 70 лет. Да? Да. Его уже инсульт или два даже было там в заключении. Я буду весці спераду і даволі час ад часу. Ну, карацей, што бы ты пажадаў? Нас глядзіць 45 чалавек, што б ты Ну, пажадаў? я ожидал бы всем, чтобы на наступный День воли мы уже праздновали дома на стеле в Минске. Вольной Беларуси. Не, ну слухай, ну это фантазия. Это фантазия может стать реальностью, потому что, ну, тут неизвестно. Может произойти всего один день. Ну, а что ты думаешь, если Лукашенко не будет, то мы Нет, зайдем в нет. Беларусь? Я уверен, что его все эти свита будут править, поэтому тут другие варианты. И вариантов багато, но как бы сейчас это предсказывать, ну, рановато. Всё. Не, я думаю, Гена, вот я тебе честно скажу, я думаю, что мы не вернемся. Мы помрем Не, тут. не. Вернемся мы, это обов'язково, только что. Ну, только в этом, пеплом, да? Нет. Знаешь, как пеплом Да нет, в банке Серега, трехлитровой. то, что не пеплом. 30-й год — это максимум, но я думаю, год-два это все решится. Да не. Помнишь мои слова потом? Ну хорошо, Гена, хорошо. Я только за, я только за. Я ж тут уже, мне вообще тут не втерпешь, ты понимаешь? Пойдем, марш начинается. Так, ну что, сябры, пачынаецца марш. Это Геннадий Смирнов. О, кстати, книжку свою издал. Нет пока. Гена написал книгу про зону, про Шклов 17, короче, да. Вот. И вот пошли люди. 56 человек нас глядзіць. Я буду идти мусіць, сябры, сзади, чтоб там. Ну, прыемна, конечно, вось на гэта глядзець. У меня как бы мне падабаецца, калі шмат чырвонага, шарыкі. Ось. Ну, я вельмі усцешаны, што добры гук. Таму што гук — это все-таки, да, это крутая штука. Я просто бачу, як на мікрафоне эквалайзер скоча, это крутяк, конечно. Ось так, идем. Сябры, хто толькі што далучыўся да трансляцыі, і зараз вы бачыце горад Вроцлаў, шэсце беларускай дыяспары, которая прысвечана гэтай даце. Дзень волі, 25 сакавіка. Вось. І гэта не адзіная падзея, якая адбываецца з нагоды гэтай даты ва Вроцлаве. А што яшчэ адбываецца? Пасля будзе сустрэча і перфарматыўнае чытанне ў клубе «Проза» пра гісторыі і лёсы беларусаў. Напярэдадні былі сустрэчы, калі людзі пісалі гэтыя нашыя лозунгі. Была сустрэча, калі вышывалі крыжыкам кабеты, жанчыны, упрыгожвалі адзенне ў нацыянальныя наши такія сімвалі беларускія. І гэта напярэдадні яшчэ была выстава у Опенхайме нашага беларускага, аднаго з беларускіх маладых мастакоў Сашы Данілкіна. Ён прадстаўляў там працы, зробленыя з мякіша хлеба у выглядзе пагоні і у выглядзе бусла, які ляціць. Таму Вроцлаў вельмі моцна прыгатаваўся да віншавання свята Дня волі. А вы кто? Давайте познакомимся. Я актыўны удзельнік большасці мерапрыемстваў, актыўная жанчына, якая таксама марыць о волі і вяртанні нас у Беларусь. Ага, дзякую. Сябры, просто жанчына у масцы, то бок, я так разумею, што яна не хоча прадстаўляцца. Ну, нам-то гэта ж і не трэба. Нам же трэба просто паглядзець свята, ну, как свята, святкаванне урачыстае, вось. Пабыць у гэтай атмасферы, узгадаць, хто мы. Людзей вельмі мала. Это цэнтр горада. Паглядзіце, які ён прыгожы. Я бачыў, бачыў. Я просто что там программа, ну, реально такая программа, как будто гэта свята, свята, свята. Ну, звычайна, збіралася значна больш людзей. Насамрэч, проста зараз не такая лічная, як звычайна, шэсце, але гэта не значыць, што беларусы не святкуюць гэтую дату і кожны на сваіх месцах робіць важныя рэчы, пра якіх мы даведваемся ўжо пасля. А вы даўно тут жывяце? Пяты год. Ну, і скажыце, калі ласка, вось ну, па колькасці людзей яна аднолькавая ці увялічваецца, ці змяншаецца штогод? Я думаю, што не трэба лічыць колькасць людзей, а трэба лічыць якасць тых падзей і тых справаў, якія ладзяць беларусы, таму што мы ведаем, зараз назіраюць за намі, сочаць, і таму людзі ў масках хаваюцца, але гэта не значыць, што Ўроцлаў сціх. Вроцлаў таксама жыве. А скажыце, калі ласка, я так разумею, што вы там, ну, нейкі прадстаўнік дыаспары. Што вось вы робіце, як дапамагаеце беларусам? Таму што, ну, я маю на ўвазе не то, што як дапамагаеце, а як увогуле жыве дыяспара. Ёсць там узаемадапамога там ці што вось такое? Ну, понимаете, пра што я кажу? Як у габрэяў, як у італьянцаў, што прыязджаюць новы там чалец, хоп, ему дапамагаюць, на працу прыстроілі, туда-сюда, все на сувязі. Мы можам казаць пра тое, што беларусы Ўроцлава маюць вельмі шмат розных актыўнасцяў у розных кірунках. Мы не толькі разам падружуем і ходзім у горы, мы яшчэ разам робім беларускія фестывалі, мы робім сустрэчы, мы гукаем вясну разам. У нас есть навучанне для дзяцей на беларускай мове і спартыўныя мерапрыемствы. Таму беларусы Ўроцлава сапраўды вельмі такія згуртаваныя, і калі нам трэба сабрацца і зрабіць нешта разам, у нас гэта вельмі добра атрымоўваецца. Ну, а если, напрыклад, какие-нибудь непрыемнасці, бо прыемнасці походы ў горы — это, конечно, да, а вот если штосьці здарыцца з кімсьці, нейкая бяда, хвароба, вось як зараз с Анатолием Федоровым? Канешне, мы таксама, мы тут вельмі мы ведаем адзін аднаго, дыяспора сустракаецца, мы бачым адзін аднаго на праектах, мы падтрымоўваем палітзняволеных, якія выходзяць на волю. У нас ёсць падтрымка, калі у нас не мы не можам нешта зрабіць уласнымі сваімі сіламі, то мы звяртаемся да грамадскіх арганізацыяў польскіх, якія тут уже на працягу шмат гадоў дапамагаюць эмігрантам. І таму увогуле беларусы не развучыліся супрацоўнічаць пасля 20-го года. Мы таксама трымаемся разам. Сябры, нешта у меня чат пропадает. Как чырвонае святло гарыць, стаім. Зараз будзем даганяць. Пошли. Ось гэта самае сэрца Вроцлава, самы цэнтр. Вось, Рэнгеш. вось, Рэнгеш. Ну вось дрэнна, што ў меня чат прападае. Я не бачу вашых пытанняў, я зараз ляшу на хаду і нават не магу вам нічога сказаць. Нам надо дагнаць. Вот чешское пиво. Я тут аднойчы піл пиво, но яно было, конечно, да, 4 евро каштавала или 5. Чешское, но файнае было. Год таму. Не, больше, чем год. A to Białoruś jednak. Białoruś. Tak. А если вот так сделать, вот так мне легче будет. Вот, может, кто не ведае, гэта раней был немецкий город, таму тут такая дзіўная архітэктура. А вось, пасля войны Другой сусветнай ён отошел Польшчы, тэрыторыі Германії. Ну, тут вельмі прыгожа. Бачыце, тут прям як у казцы. Як у казцы. Хочется, конечно, что-нибудь такого позитивного поснимать, паразмаўляць з людзьмі, якія нейкім чынам тут знайшлі сябе, зрабілі нейкі бізнес. Тут же ёсць такія таксама. Я маю в виду з пратэстоўцаў і не толькі. Ну, вось. Тут я ведаю, што у аднаго палітычнага хлопца, не ведаю, ёсць гэтая аўтамайстэрня, варштат. Ось паглядзіце, якая красота. Бачыце? Ну, понятно, что здесь все адрэстаўравана, тому что тут все ж таки центр города і тут вельмі шмат турыстаў. О, бачыце? Зараз я пачытаю ваши каментары, сябры. Так, стану я з тылу, чтоб там не лезть. Да не, там тут вельмі шмат людзей у масках. Вельмі шмат людзей у масках. Зараз я поставлю. Ага. Вот так. 82 чалавека глядзіць. Ну, шмат, шмат. Таму што я, сябры, шчыра вам кажу, ну, не рыхтаваўся, думаю, пачытаю ваши каментары, просто паходзім, паглядзім свята. Зараз зайду. Так. Белосток был белорусским. Но что было, то было. Вильня тоже была белорусском. Это марш Демсила Цуполки. Вы ведаеце, я так разумею, что это тут же как бы есть organization. Мне так падаецца, что это кто тут, ну, напрыклад, сустракаўся з Павлом Латушкай у нейкі час, памятаеце? Я вам распавядаў. Я вам распавядаў. Тебе нельзя здымаць? Табе не здымаць? Не трэба, да? Я такі, ведаеш, ну, глядзі, як файна выглядае. Ну. Трошачкі Отак будзе собі. вершыкаў. Ой, отак. Гатовыя? Ну да. Беларускую Это Google твой? будем даваць. Сябры, тут подошел белорус, у него Google телефон вельмі круты. Вельмі круты. Вольныя! Ці тут Тут будешь. Злачынцам не дазволім нам перашкаджаць, вольна жыць і вольна працаваць. Ці тут упартыя? Ці тут працавітыя? Не, ну, Калі вайна і гора, часы Ну, гэта так, мне крышачку смешно, да. Працавітыя. І вольна аднаўляць. Ці тут, конечно, працавітыя. Тут! Так, Ці миролюбивые тут! Белосток. Это остатки 500-тысячных митингов 2020-го и то в эмиграции. Барановичи и Новоградок с Лидой были польскими. Блин, ну так Огородня, там же одни католики так само. Сегодня в магчымасці адчынілася. Лука з'ехаў у КНДР. Улада валяется под ногами. Свеце ж нужно вяртацца, брать эту уладу. Нет. Белосток. Молодцы. Трошачкі пагрэемся. Всем прывітанне. Наш гурт «Прамень» рыхтуецца зараз да выступу. Ён будзе Сябры, если я кагосьці знайду паразмаўляць, то я абавязкова паразмаўляю, вы не думаете. Но сам вот я с камерой ходить, ну, людей, якія загінулі. Каб потом не казалі, что я тут нейкія там раблю правакацыі, что я тут кагосьці здымаю. Кто захочет, вот как Гена, да? Покажу вам с розных кропак. Гэта і тыя людзі, якія зараз знаходзяцца там і на сваіх плячах выносяць цяжкія умовы турэмнага Ну, у Рославца, правда, такі прыгожы горад. Школяры, якія зараз ва Украіне бароняць мір ад агрэсара. Калі ласка, ушануем іх хвіляй цішыні. Да мяне прыязджаў сябра, і он кажа, што сюды во Вроцлав тут, кажа, столько шмат расійскай рэчы, што он просто в шоке. Как будто ён у Менску ці ў Расіі. Незалежную вольную краіну. Понимаете? Спадзяюся, што настане той дзень, і мы напішам гісторыю сваімі рукамі і зможам прыйсці. Скажу вам, сябры, калі чалавек выступае ў масцы, ну, как, ну, не дзіўна выглядае. Ну як, прыехаў і тут у чужой краіне, в смысле, далёка і хаваеш твар, ну так, цікава просто. Можа, гэта і нармальна, можа, я przesadzam. Это Вроцлав, паважанае спадарства, Вроцлав. Хто далучыўся да эфіра, ну, Будзеце гуляць? Ну вот, ну что, гульню, Будзеце ў даганялачку? Гульню, ну погуляем, давайте. Мы трэніраваліся ўцякаць. Ну, я зараз пабуду адной асобай з вусамі. Да, я здымаюсь яшчэ ў кіно, Андрей, і я ўвесь час здымаюсь у кіно. Ну как я здымаюсь у кіно? Гэта ж такое, якое гэта? Я скажу, что это нават. Прыходзьце, мае Сейчас я на себя переключу. вусатыя тварыны. Прыходзьце. Ой, ну какое в кино, да, что завтра вот иду в кино, вчера был в кино, позавчера был в кино. Вот так стану. Прыемна так працаваць, ну типа, да, как уже как на тэлебачанні. Працую, ну это ж такая праца, напрыклад, сколько там, 15, 15-20 даляраў у дзень, гэта ж как бы і, ну і не грошы, а з іншага боку накатаць на ровары іх таксама ж трэба, і гэта трэба круціць нагамі. І так, калі кожны дзень паздымаўся, ну можна займацца этим блогам. І ўвогуле ў гэтым месяцы, у лютым, мне YouTube принес 1200, 1119 злотых. Это оплатить жилье. Ну, это вельмі круто. То бок, это люди мне зрабілі, YouTube и подписчики, ну, вот вы. Так что дзякуй вам вялікі. Вось. То еще там на Патреоне тоже как-то, если вот так, как я живу, по-скромненькому, то, ну, хапае мне, хапае. Ну, деду хапае, як кажуць, ведаеце. Вось. Засобы катачки, это все, конечно. Что у нас тут яшчэ по? Может, задавайце пытанні, калі, хотя, в принципе, я так і разумею, вам і пытанні мне та й задаваць не цікава. Тамада, отличный конкурс и интересно. Да, я ж раньше был тамадой. Вось, я раньше был тамадой, вядучым. Но у прошлом жыцці, у мінулым. Так неяк уяўляецца там тое старае нямецкае: «Дети, кухня, царква». Да, и там же, калі едешь у сторону немцаў, там все вось гэтые, ну, все немецкое, ну, прикольно. Архитектура такая там, ну, мне вельмі падабаецца. Такое все. Такое все. Асабліва гэтыя дамішкі. І Познань вельмі похожа, но у Познані там іншая гісторыя. Познань, там же зарадзілася польская дзяржава. І там яны тоже под немцамі былі, там одно стагоддзе, два, но там тоже вельмі падобна, як во Вроцлаве, но то, что, но Вроцлав был чисто раней немецким, а Познань не. Познань не. Нагадаю вам, шаноўнае спадарства, што 29 сакавіка 24 года пашоў з жыцця Василь Телогрейкин, Александр Кондратович. Я просто вельмі добра яго ведаў і лічу, што ён прынёс вялікі вельмі ўклад у развіццё свабоды слова, як гэта яшчэ выразіцца правильно, блин, То, што ён рабіў са сваёй камандай, як яны вучылі міліцыянтаў выконваць заканадаўства, і ўсё гэта было, ну, арганічна, смешна, з юмарам. І насамрэч яго суполка шмат чаго зрабіла, і ён усё гэта арганізаваў і без всяких влияний, да, вонкавых. І ў гэтай нядзелі у меня будзе ў гасцях Мікола Вахаў, чалавек, который был у яго блізкім атачэнні. У яго ж там тоже были, ну, скажем так, типа как близкий круг, там апостолы, да, там, ну, вось, і он был сярод іх. Вось мы узгадаем его, паразмаўляем. Ён давно з'ехал у Польшу. Шкада, что шмат людзей з ягонага атачэння, которые былі разам з ім, яны не хочуць паказваць твары, не хочуць прыходзіць на эфіры, дарэчы. І гэта такое сабе, ну, понимаете. Какая причина отказа поездки офиса? Я думаю, что-то там яны, я думаю так, что яны со Светланой просто перадумали, что яны со Светланой просто перадумали далей кантактаваць. Не ведаю, па якім прычынам, сябры. Я ж заўсёды вам кажу, что я палітык з мяне такі, ведаеце. Я лепей бы лепей за тое, чтобы рабіць расследаванне там у Беларусі, я больш нічога как бы так, ну, наверное, і добра рабіць не могу, ну, тому что я сапраўды, я ж там не обладаю аналітычным там нейкім умом, там, как Усов. Кстати, Усов меня на апошнім эфиры похвалил мяне, ну, не похвалил, ну, то есть похвалил уже как маленький, да, типа похвалили меня дяди взрослые, и он сказал, и там этому платный подписчик задал вопрос, как этому Лукашуку, как он ставится до мяне, Усов. Усов сказал очень как бы классную рэч, что крытыка павінна быць заўсёды, потому что мы идем невядома куда. Я там подрезал, закинул телеграм-канал, сябры, подписывайтесь на мой телеграм-канал. Ось там значна больш навін. Лахвича. Лахвич у меня был. Ну, можно его запросить. Можно запросить его. Можно запросить его. Дарэчы, была ж это, написала мне жонка этого Жерара, которого арыштавалі за то, что ён гандляваў зброяй, то, что он там сышоў з вайсковой часткі, казала, что я все гэта наклеветаў. Я кажу: «І как я наклеветаў? Ну, дзе ён? Дзе ён?» А она не отказывает. Там тем больше, что бойцы с полка Калиновского, ой, с полка Калиновского, сори, с террора, и Урбанович, и Гена Батулин, яны вообще все подтвердили, что ён у гэтым у СИЗО у Харкове. Вось. І я думаю, что чым больш будзе розгаласу, тым больш яго будзе шансаў застацца у жывых. Вось. Таму што я так думаю, что ён там, думаю, сказали, предположили, он там дзялоў нарабіў, шмат заработаў, дзяліцца не хацеў. Ну, штосьці вось такое, карацей. Ну, понятно, что там доказаў у мяне няма, то, что мне казалі ваяры, то я как бы и вам повторяю. Ну, я ж блогер, мне можно. Если Наша Нива постить фейки, да, если наши незалежныя СМИ гэта робяць, то что уж там про мяне казаць. Мне вообще можно, я же блогер. А за Жэрара, бачылі, заступаўся гэты Сярожа Беспалаў, што ён вельмі шмат прынёс там пользы Украіне, што ён там нашым ваярам столькі наставіў там тэхнікі, усяго. Вось. А насамрэч пра яго кажуць байцы зусім адмоўнае. Зарабляў на вайне чалавек. Зарабляў на вайне, і мне распавядаў, паўтаруся, Гена Батулин, говорит, мы, кажа, мочым москалёў, перакульваем іх, бежим далей, мы ж не можем с собой трофеи брать. Вось, а Жерар прыязджае, збірае ўсё там. Здымае і зброю, і ўсё. А потым нам прадае. Вось. І таму за такое, как бы, я на это можа паўтарыць, как бы ему сказал, увогуле не пытанне. Так, нейкі гурт выступае, паслушаем гурт, сябры. 45 хвілін мы ў эфіры. Не поехала Светлана в Украину, потому что госуровень встречи можно. Что-то, блин, вы так написали, Андрей. Ну, я просто не хочу казаць про мародерство, тому что увогуле гэта так называется. Ну, так і ваяры кажуць, что это мародерство. Ну, мяне ж там не было таксама. Я у яго брал, я с ним размаўляў аднойчы 10 2 гадзіны, запісаў нашу размову на телефон і кажу ему: «Ну, я могу гэта апублікаваць же, так?» Ён кажа: «Не, надо просить дазволу у офицеров, у украинских». Карацей, я попросил у одного, у второго, и, карацей, понятно. Размова у меня есть, и он, оказывается, полный кавалер орденов смелости, славы. Вось так. Такие вось бываюць. Ну что, пойдем паслухаем гурт, хто там спявае, сябры. Я так разумею, што вы не вельмі добра размаўляеце па-беларускай. Ну і што? А што ты, если я не вельмі добра размаўляю па-беларускі, што мне не размаўляць па-беларускі ці што? Мысль твоя какая, Моби Дик? А ты Моби Дик чаму? Таму што ты такі здаровы, як кіт, или ты фанат Джека Лондона? Ни за что его повязали, конкретнее говоря. Зачем добру пропадать? Но я не думаю, что ни за что. Я думаю, что тому, что я так думаю, тому, что гэта з таго, што я ведаю, тому, что гэта Украіна і трэба было дзеліцца. Я думаю, что праз гэта заплоціць грошы, выпусціць его крышачку збеднеўшым, і все. Ну, галоўнае, каб был розгалас. Тогда хоць ёсць магчымасць, што выйдзе ён з турмы. Смоленск и Псков, и даже Можайск — это Беларусь. Ну, Можайск не знаю, но Смоленск так точно был белорусским. Там живут белорусы, как в Белостоке. Сегодня. Так, ага, так. Я еще не вельмі добра размаўляю па-польскі і па-англійскі і па-іспанскі. Но размаўляю. Но па-беларускі лепш. Так, ну что, пойдем поглядим, что там, сябры. Показать вам городок, пока вы мне пишете, не пишете. Так, зараз поверну вам на концерт. Не разбить, не спалить, не стримать Садовні литовской погони. Не разбить, не спалить, не стримать. Не разбить, не спалить, не стримать. Не разбить, не спалить, не стримать. Ну, такие вот у нас дорогие, конечно, могут быть мощные, есть такой. Мы вырашили такой сделать. Для тых, хто толькі далучыўся да эфіра, нагадваю, што это Вроцлав, Дзень волі, беларуская дыяспара, так бы мовіць, святкуе Дзень волі. Вось я амаль усіх узял у кадр. Апроч сябе, і вось там яшчэ две жанчынкі. Ну, сёння дрэннае надвор'е вельмі. Група называется, калі я не памыляюся, «Прамень». Украіна беларуская. Спяваем разам, да? Зараз напёўкі такія, спрабуем разам, каб моцна так пачулася ўсё хорам. Это такі мотив. Точно, а почему это? Точно, а почему это так? Не понял.